На левом корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да, Поднимай нацсостав. Поднимаю, начальника поднял. Так всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай. Леонид Алексеевич. Да. Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии, взрыва. Ой, давай. Так уже подтвердили? Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков? Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока. Той чарнобыльскай ноччу, як у жудасным сне, напамінам прарочым скаланула мяне. Бліскавіцай урану можна свет спапяліць, і пякельнаю ранай мне Чарнобыль баліць. Больш не радуюць кветкі і не клічуць грыбы. Не магу я быць гэткім, як да гэтага быў. Роздум змрочным тыранам будзе роспач цвяліць незагойнаю ранай. Мне Чарнобыль баліць. Што пакіну я ўнуку, што я сыну скажу? На людзей і навуку я іначай гляджу. І віной дараванай гора не адбяліць. Невылечнаю ранай мне Чарнобыль баліць. Больш не радуюць кветкі і не клічуць грыбы. Не магу я быць гэткім, як да гэтага быў. Роздум змрочным тыранам будзе роспач цвяліць. Незагойнаю ранай мне Чарнобыль баліць. Як ва ўсім разабрацца нам без жудасных сноў, каб агонь радыяцый не ўзвіхурыўся зноў, каб не слалі праклёну нам ні лось, ні мядзведзь. Будзе даскону мне Чарнобыль балець. Больш не радуюць кветкі і не клічуць грыбы. Не магу я быць гэткім, як да гэтага быў. Роздум змрочным тыранам будзе роспач цвяліць. Незагойнаю ранай мне Чарнобыль баліць.